Вас вітає служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Адзін дзень з губернатарам. Пераможца маладзёжнага конкурсу ажыццявіла сваю мару. Памочнікі пагранічнікаў. У рэгіёне прайшоў рэгіянальны злёт добраахвотных дружын. Шчаслівы маршрут. У Гомелі адраджаюць рух 13-га тралейбуса. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Маніторынг вытворчасцяў і адкрыты дыялог з працоўнымі калектывамі. Кіраўнік рэгіёна Іван Крупко правёў рабочы дзень на буйнейшых прадпрыемствах Гомельскага раёна. У фокусе мадэрнізацыя і развіццё. Аднак візіты губернатар здзяйсняў не толькі за адказнымі спецыялістамі. Убачыць яго работу на свае вочы выпаў гонар пераможцы маладзёжнага конкурсу. Падрабязнасці ў Дар'і Дрожжа. Гэты дзень для настаўніцы гісторыі жыткавічскай школы Вікторыі Макух мог быць звычайным – занятках у школе. Але сёння замест класа вытворчыя цэхі і пляцоўкі. У мінулым годзе малады спецыяліст напісала на конкурсе эсэ на тэму «Калі б я быў губернатарам» і выйграла. Таму сёння яе рабочы дзень – люстэрка працы старшыні абвыканкама Івана Крупко. Честно, я была очень удивлена, потому что, я не ожидала, что я выиграю. Радость испытывала, и, понятное дело, начала готовиться к этой встрече. Першая кропка маршруту – прадпрыемства «Гомель-агракамплект». Адзін з буйнейшых у Беларусі вытворцаў абсталявання для сельскай гаспадаркі. На прадпрыемстве вялікія планы на пашырэнне вытворчасці. Уже сёлета тут плануюць увесці ў эксплуатацыю новы цех. Готовность объекта – 96%. Мы видим сегодня хороший рынок в кормораздатчиках. Мы видим хороший рынок в полуприцепах для перевозки молока, прицепы для перевозки скота. Мы планируем создавать двухъярусные прицепы нового поколения. И в связи с строящимися становоческими комплексами, их потребность будет хорошая. И пассивные агрегаты всегда пользовались спросом. Наши агрегаты имеют европейское качество, но здорово имеют преимущество в цене. Пасля знаёмства з вытворчасцю сустрэча з працоўным калектывам. Тэма для абмеркавання – абарончая моц беларускай арміі і патрыятызм. Працаўнікі агучвалі пытанні пра надзённае – стан дарог, графік руху аўтобусаў, чэргі ў паліклініках. На все вопросы были даны исчерпывающие ответы, очень для людей понятное, все просто. Новое узнали о том, что государство планирует на ближайшие годы, то есть эти пятилетия, как развивается вообще в целом Гомельская область. Другая кропка маршруту з водарам выпечкі і атмасферай прагрэсу і тэхналогіі. Прыватнае прадпрыемства – лідар па вытворчасці тонкага лавашу. Ажыццявіць бізнес-ідэі дапамагае рэалізацыя праграмы «Адзін раён, адзін праект». Старшыні адвыканкама расказалі аб вытворчасці і яшчэ аднаго прадукту – цестофіла, а таксама планах на пашырэнне вытворчасці. Далей будаўнічая пляцоўка. Тут смецце, якое мы пакідаем, перастане быць адыходамі і пачне прыносіць прыбытак. Комплекс па перапрацоўцы цвёрдых камунальных адходаў гатовы на 70%. У асноўным корпусе уже монтируюць абсталяванне. На данном этапе порядка 70% строительной готовности. Идет монтаж оборудования в основном корпусе. Строительные монтажные работы, думаю, будут завершены начало июня месяца. И дальше будут идти пусконаладочные работы и сборка основного производства. Первая партия пробная – это третий квартал этого года. Завяршальны пункт губернатарскага аб'езду – малочна-таварны комплекс гомельскай птушкафабрыкі ў Бабовічах. На ім атрымліваецца 3200 галоў буйнай рагатай жывёлы, з іх каля 900 – малочны статак. Кіраўнік вобласці ацаніў умовы ўтрымання жывёл у зімовы перыяд і абмеркаваў з кіраўніцтвам пытанні мадэрнізацыі і павелічэння пагалоўя. В этом году планируется построить 2 профилактория для телят на 360 голов, что позволит зимой содержать маленьких телят под крышей. Планируем дальнейшее повышение продуктивности как молочного стада, так и получить больше яиц. Дзень Вікторыі Макух, які яна правяла побач з губернатарам Іванам Крупко, завершаны. Педагог не толькі ўбачыла новыя для сябе вытворчасці, але і змагла задаць пытанні, якія яе хвалявалі. День получился насыщенным и очень ярким. Запомнились предприятия, узнала новые разработки. Вообще побывала на предприятии, потому что до этого, не удавалось мне побывать на таких объектах. На ферме я была в первый раз.
впечатления незабываемые. Очень люблю животных. Телята отдельная просто милота. Ожидала увидеть жизнь губернатора изнутри. Я увидела, что это человек дела, человек, который не сидит в кабинетах, а посещает мероприятия, человек, который общается с людьми. Такі насичений маршрут для кіраўніка рэгіёна звычайны, зусім не выключэнне. Гэта не проста кантроль, а пошук кропак росту для эканомікі вобласці. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Буйныя цвікі, балты і гайкі. Рэчыцкі мітызны завод павялічыў вытворчыя магутнасці. Гэта дазволіла рэалізацыя ініцыятывы «Адзін раён, адзін праект». Новае абсталяванне дазволіць вырабляць да 200 тонн буйнога крапяжу ў месяц і павысіць канкурэнтаздольнасць прадукцыі. Падрабязнасці далей у сюжэце. Дыяметр до 24 мм. Мітызы такіх памераў на заводзе вырабляюць упершыню. У задачы Яўгена Давыдова ўваходзіць адштампоўка і праверка на адпаведнасць стандартам. Новае абсталяванне адкрыла для спецыяліста новыя магчымасти. Новое оборудование, интерес есть, большой интерес. Я сюда пришел даже на энтузиазме каком-то. То есть, все что-то новое, хочется новое попробовать. Условия труда достойные. Если будут заказчики, если будут продукции уходить, то, естественно, это все будет расширяться. Я думаю, что такая продукция нужна везде. Акрамя стварэння 20 працоўных месцаў, інвестпраект пашырыў асартымент прадукцыі. Станкі праграмуюць пад яе ў залежнасці ад запыту. Новыя маркі крапяжу запатрабаваны ў будаўніцтве і машынабудаванні. Першыя партыі ўжо дайшлі да айчынных спажыўцоў. На чарзе экспорт. Уже, в принципе, имеем заказы от БелАЗа, имеем от Могилевского завода лифтового машиностроения. Эта линейка позволяет сегодня значительно заместить импорт, который поступал в Республику Беларусь. Кроме, конечно, мощности позволяют и экспортировать продукцию. То, что предприятия и планируют. Это в первую очередь Российская Федерация, Казахстан, Узбекистан, страны СНГ. Реализация инициативы проходила поэтапно с 2023 до конца 2025. Як вынік, магутнасці прадпрыемства ўзраслі до 3000 тонн крапяжу ў месяц. Масштабное аднаўленне стало магчымым дзякуючы инвестициям. Каждый руководитель предприятия понимает, что инвестировать в свое предприятие надо. Это позволит в дальнейшем развиваться предприятию. И, конечно, об этом свидетельствуют цифры нашего района. Традиционно мы занимаем лидирующие позиции по освоению инвестиций в основной капитал в Гомельской области. Буквально за 2025 год было освоено более 1 миллиарда рублей инвестиций в основной капитал в наш регион. Рэчыцкі мітызны завод – адзін з першых у металургічнай прамысловасці Беларусі. Ён заснаваны ў 1912 годзе і з'яўляецца лідарам па асартыменце цвікоў, дроту і крапяжу. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Добраахвотныя памочнікі пагранічнікаў. Сёння ў Гомелі сабраліся дружыннікі з Хойніцкага, Брагінскага, Лоеўскага, Гомельскага і Добружскага раёнаў. Мэта штогадовага злёту – абмен вопытам і павышэнне ўзроўню кампетэнцый. Добраахвотныя дружыны пагранічнікаў – аб'яднанне грамадзян, якія дапамагаюць пагранічнай службе. Членам дружыны могуць стаць мясцовыя жыхары, здольныя па сваіх дзелавых і маральных якасцях выконваць задачы па ахове правапарадку. Яны ўдзельнічаюць у патруляванні, выяўленні парушальнікаў, праверцы дакументаў і тлумачальнай рабоце. Свае дзеянні каардынуюць як з падраздзяленнямі пагранічнай службы, так и с мясцовыми уладами. Местное население, оно, конечно, больше владеет информацией по дорогам, местному населению, родственникам, кто к кому приезжает. Ну и, естественно, когда уже появляются какие-то другие лица, сообщаем пограничникам, и потом проходит разбирательство, кто там, что там. Сегодняшний слет пограничных дружинников, в особенности касается Брянского района, где у нас более 20 человек заняты в дружинниках, да, и активно помогают в несении службы пограничникам. Военнослужачыя гомельскай пагранічнай групы арганізавалі для ўдзельнікаў выставу тэхнікі, ўзбраення і экіпіроўкі. На сустрэчы абмеркавалі аператыўную абстаноўку. Спецыялісты далі прагноз развіцця сітуацыі і падвялі вынікі работы за мінулы год. Лепшых дружыннікаў адзначылі дыпломамі і падарункамі.
На гомельскіх вуліцах эксперымент. Праз 30годдзе на лінію вяртаецца 13-й тралейбус. Геаграфію маршруту ў новым увасабленні вырашылі змяніць. Курсіраваць ён будзе ад прыпынку Крышталь да вакзала і пакуль у тэставым рэжыме. Пра гэтыя і іншыя змены на лініях гарадскога транспарту даведалася Ірына Драбышэўская. Гэты троллейбусны ремейк номер 13 вырашили, а докладнее рызыкнули запустить праз 30годдзя. Очень долгое время вообще его не было. Его данный номер просто игнорировался по каким-то неведомым причинам. Магчыма, причина утрыскай декафобии, боязни несчастливого числа 13. Транспортные службы у розных краінах свету яго пазбягаюць, асабліва на паветраных суднах. Да прыкладу, у самолетах некаторых американских, немецких и арабских авиалиний пассажиры не знойдуць 13-х месцаў и нават радоў. 13 и 13 – это просто цифры. А вось лічбавай фобии сярод гамельчан мы не выявили. Да нет, абсолютно нормально я к этому отношусь. Я в суеверия такого рода не верю. Ну, суеверие суевериями, да, ну... Черный кот не виноват, что он черный, правильно? И, соответственно, 13 число тоже не виновато, что оно 13. И исключать везде, и там же в высотках, да, 13 этаж. И, ну, там, думаю, что у нас не настолько такое суеверное, может, даже и общество, да, и люди. Может быть, где-то в Японии, да, больше... Я думаю, не пугает. Самое главное, чтобы было людям удобно. Менавіта для зручнасці пасажыраў і вырашылі 13-й троллейбус адрадзіць. Попыт, як вядома, спараджае прапанову. В связи с обращением жителей города Гомеля по вопросу организации бесприсадочного маршрута от улицы Севастопольской к объектам социальной инфраструктуры, расположенных вблизи остановочного пункта «Кристалл». Маршрут будет следовать от вокзала по улицам проспект Ленина, Интернациональная, улица Ильича, Ленинградская, Севастопольская, улица Буденова, Зайцева до остановочного пункта «Кристалл». Данный маршрут, он организуется на базе автобусного маршрута номер 35, который был закрыт в 2023 году в связи с низким пассажиропотоком. То есть схема полностью идентичная. 13-й троллейбус ранее уже курсировал по улицах Гомеля. С 80-х до сярэдзіны 90-х его маршрут злучаў хімзавод с Быхаўскім кольцом. Позднее он перавозіў пассажираў от прыпынку завод Централит до проспекта Кастрычніка. И вось 13-й зноў у справе, але пакуль толькі на месяц. Далейшы лёс рэйсу будзе залежыць ад пассажиропотоку. Старт прызначаны на 9 сакавіка. Движение по маршруту номер 13, вокзал «Кристалл» будет осуществляться новым подвижным составом с большим запасом автономного хода. В день будет выполняться 14 рейсов. Дарэчы, 13-й гарадскі аўтобус у канцы мінулага года таксама быў адменены. Засталіся толькі яго літарныя варыяцыі 13А і 13Б. І яшчэ одна навіна для пасажыраў 20-го тралейбуснага маршруту «Сонечная Салія-Гомель». З 28 лютага рэйс павялічвае даўжыню на 4 кіламетры і будзе курсіраваць да вуліцы Аранжарэйнай. Гэта павінна палепшыць транспартнае забеспячэнне мікрараёна «Новае жыццё». Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». По прызванні паэт, по прафесіі журналіст, а яшчэ ганаровы член Саюза пісьменнікаў Беларусі, Саюза журналістаў, ганаровы грамадзянін Чачэрскага раёна. Творчы вечар Михася Болсуна прайшоў у цэнтральнай бібліятэцы імя Герцена. Так вядзецца ад веку, што здоров нават самых даўгіх скінем з дому і бібліятэку, где чакае нас мудрасць кніг. Михась Болсун нарадзіўся 23 лютага 1942 года у вёсцы Балсуны Чачэрскага раёна. Скончыў палескую сярэднюю школу, потым аддзяленне журналістыкі Мінскай вышэйшай партыйнай школы. З 1965 года працаваў журналістам. Займаў розныя пасады ў рэдакцыі Чачэрскай раённай газеты, узначальваў калектыў Будакашалёўскай раёнкі. Доўгі час працаваў старшым рэдактарам і загадчыкам аддзела Гомельскага абласнога тэлерадыёаб'яднання. Праца подарила мне шмат сустрэч з добрымі людзьмі. Я аб'ездзіў практычна ўсю Гомельшчыну і ўздоўж і ўшыркі. Падарыла шмат сустрэч з цікавымі людзьмі. Было, што і не вельмі цікавымі, калі разбіраў нейкія скаргі. Увогуле, гэты перыяд я лічу такім самым плённым
у журналістському плані. Ось. І сьогодні вспоминаю самим добрим словом тих колег, з якими працював. Вершы Міхась Болсон пачаў пісаць яшчэ школьнікам. Галоўныя тэмы творчасці – вялікая айчынная вайна, чарнобыльская катастрофа, прырода роднай Чачэршчыны. Пад яго аўтарствам выйшлі некалькі паэтычных зборнікаў, а таксама кніга журналісцкіх артыкулаў «Чачэрскі след у навуцы», прысвечаная 855-годдзю раённага цэнтра. Заўтра ў краіне абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі з-за пераменлівых умоў надвор'я. Начныя замаразкі зменяцца плюсавой тэмпературай, што прывядзе да галалёдзіцы на дарогах, а таксама туману ў ранішнія і вячэрнія гадзіны. Дзяржаўтаінспекцыя рэкамендуе вадзіцелям пры пагаршэнні бачнасці ўключыць блізкае святло фар, павялічыць дыстанцыю і бакавы інтэрвал. Неабходна рухацца з бяспечнай хуткасцю, якая адпавядае дарожным умовам на канкрэтным участку маршруту. Асабліва ўважлівымі трэба быць пры праездзе пешаходных пераходаў, мастоў, пуцеправодаў і закругленняў дарог. Пешаходам варта паклапаціцца пра ўласную бяспеку, быць максімальна прыкметнымі на дарозе, пазначыўшы сябе святлоадбівальнымі элементамі, пераходзіць дарогу толькі ў дазволеных месцах, уважліва глядзець па баках, не зачыняць агляд капюшонам і не карыстацца навушнікамі. Заўтра ў рэгіёне пройдзе тэхнічная праверка электрасірэннага абсталявання з запускам сірэн. У абласным управленні МНС заклікаюць грамадзян захоўваць спакой і звяртаюць увагу, што ніякіх дзеянняў пры гэтым не патрэбна прымаць. Калі тэхніка прадухіляе крадзеж, з усталяваннем электронных лічыльнікаў электраэнергіі абаненты сталі больш спраўна плаціць за спажыты энергапрадукт. Безулічнае выкарыстанне ў параўнанні з перыядам 20гадовай даўніны скарацілася на 90%. Міжраённае аддзяленне энергазбыту штодзень кантралююць сітуацыю на аб'ектах. Супрацьдзейнічаюць энергакрацяжу і спецыяльныя рэйдавыя брыгады. Ірына Драбышэўская назірала, як у галіне дапамагаюць абараняць закон і парадак. Смотрим правильное же подключение схемы. Ток по каждым 3 фазам, же напряжение, мощность. Все соответствует. Профессионалам тут все ясно. Кто понял, тот понял. Но часто устройством энергосистем интересуются и хакеры, любители бесплатных услуг. Еще 20 лет назад электроэнергетическое воровство многим сходило с рук. Хитрые пользователи шли на разные уловки, чтобы искажать данные счетчиков потребляемой электроэнергии. Цель неблагородная – потреблять и не платить. Сейчас за этим следит техника. Мы находимся в трансформаторной подстанции. Значит, здесь вот стоят учеты коммунально-бытового сектора. Вот мы их сейчас будем проверять на погрешность. В арсенале рейдовой бригады всегда с собой несколько видов оборудования. Измерительные штанги, к примеру, работают на высоте. Устройство помогает контролировать потребительский участок. Это один из методов контроля на воздушной линии. Замеряем ток, потребляемый или участком линии, либо конкретным домом, выявлять, кто там что придумал, в общем. Как результаты? Порядочная улица? Здесь, в принципе, да, тут такие все граждане неплохие, хорошие, порядочные. Речский межрайонный энергосбыт обслуживает более 84 тысяч промышленных и бытовых абонентов. Сейчас мы в самом сердце организации. Группа по работе с энергопотребителями – маленькая, но значимая часть большого механизма энергосбыта. Мы следим за электроустановкой абонента, контролируем потребление. То есть контролируем работу коммерческого учета, контролируем, насколько абонент непосредственно соблюдает условия договора электроснабжения, насколько он правильно снимает показания, как предоставляет расход. И основная задача – это выявление безучетного потребления. Это потребление, которое не учитывается коммерческим счетчиком. Иначе говоря, воровство. Это нарушение непосредственно фиксируется в документе. Первым делом повлияла на порядочность плательщиков модернизация учетно-контрольных систем. Вместо старых индукционных установили электронные счетчики. В результате безучетное потребление сократилось на 90%. Счетчики электронные, они гораздо более функциональные, могут очень много параметров фиксируют.
и их гораздо сложнее обмануть. В том числе они передают все данные на центральный сервер. Если какая-то неисправность, он уже это фиксирует, и мы это можем увидеть. Современные технологии позволяют поймать сразу двух зайцев, уследить и за качеством услуг, и за их оплатой. Автоматизированная контрольно-учетная система помогает точно видеть расход электроэнергии, контролировать оплату, исключать факты хищения, управлять тарифами. Причем все это делается на расстоянии, не отходя от компьютера. Но главное, такие технические меры повлияли и на сознательность абонентов. Эксперимент доказал, платить за услуги стали добросовестнее. Ирина Дробушевская, Александр Шведаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Михаил Синицын. Здравствуйте. За минувшие сутки на Гомельщине зарегистрировано несколько пожаров. В Гомеле на улице Кожера нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования привело к возгоранию. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Не перегружайте электросеть. Следите за исправностью электропроводки. Перед эксплуатацией электроприборов ознакомьтесь с инструкцией. Не допускайте использования неисправных электроприборов. Еще один пожар зарегистрирован в Светлогорске. В дежурную часть поступило сообщение о пожаре квартиры в пятиэтажном жилом доме по улице Пролетарской. В результате повреждено имущество в жилой комнате. Основная версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Пожар ликвидирован до прибытия подразделений МЧС. 20-летняя жительница Мозырщины стала очередной жертвой кибермошенников. Девушка нашла в социальной сети объявление о продаже смартфонов и игровых приставок. Привлекательная стоимость и положительный образ магазина в сети убедили ее оформить заказ сразу на несколько единиц товаров. Обсудив условия в переписке, девушка перевела на счет неизвестного полную предоплату. Однако после транзакции продавец перестал выходить на связь. Общая сумма ущерба составила более 6 тысяч рублей. Возбуждено уголовное дело по факту мошенничества. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Михаил Синицын, благодарю вас за внимание. Определилась первая пара плей-ин хоккейной экстралиги. Путевку в следующую стадию разыграют Гомель и Брест. Серия матчей до 2 побед запланирована на 6, 8 и, если понадобится, 10 марта. В регулярке «Рысь» трижды уступили Бресту и 1 раз одержали победу. Кирилл Данилин стал футболистом Гомеля. Срок арендного соглашения с тольяттинским «Акроном» рассчитан до конца первого круга чемпионата 2026 года. Вингер, воспитанник подмосковных «Химок», выступал за Туапсе, Черноморец и «Акрон». За тольяттинский клуб игрок провел 64 матча, забил 6 мячей и отдал 5 голевых передач. В активе новобранца зелено-белых также 25 матчей в российской премьер-лиге, в которых он набрал 1+1 по системе «Гол плюс пас». Тем временем Гомель продолжает подготовку к старту нового сезона. В эту субботу состоится очередной товарищеский спарринг. Соперник – Дзержинский «Арсенал». Игра состоится в крытом футбольном манеже по улице Волгоградская, 5. Начало в 13:00. Ирина Шуманович пробилась во второй раунд турнира ВТА 125 в турецкой Анталии. В поединке 1/16 финала белоруска, занимающая 159 место в мировом рейтинге, обыграла 215-ю ракетку планеты Лауру Пигоси из Бразилии. Первый сет прошел под полным контролем соперницы. Она забрала его под 0. Во второй партии Шуманович взяла уверенный реванш, а закрепила успех в третьем игровом отрезке. Как итог, победа с результатом 0-6, 6-1, 6-3. Илья Ивашко не смог пробиться в четвертьфинал теннисного турнира в Индии. В матче 1/8 финала белорусский теннисист уступил Манасу Дхамне. В первой партии соперник сделал 1 безответный брейк, за счет чего выиграл сет. И после этого наш соотечественник отказался от продолжения борьбы.